Легенда, якая ажывае. Тайна, якая хаваецца пад вялікімі сценамі. Чорны замак Альшанскі – гэта месца, дзе набылі дом старажытныя тайны. Антон Косміш. Чалавек, якому трэба разгадаць загадкі замка. Але што чакае за гэтымі сцянамі? Лёс людзей, якія жылі ў гэтым замку, звязан з яго асабістым прошлым. Але ці хопіць яму сіл змагацца з тым, што хаваецца ў цяні. Кожны крок набліжае яго і дае ўсё больш адказаў на розныя пытанні прошлага. Пытанні аб тых, хто пагіб у сцянах гэтага замка. Але там не толькі трагедыя самого замка, но і водгукі цяжкага жыцця беларускага народа, памяць аб генацыду, знішчэнне вёсак, лёсы тысяч людзей. Пакаранне ёсць, і яно не спіць. Яно абрушыцца на галавы злачынцаў ці іх дзяцей, спусташэннем, бядой і вайной. І нікому не збегчы.